Па інфармацыі Белгідрамета 29 чэрвеня надвор'е будзе вызначаць франтальны падзел з Балтыкі. У асобных раёнах чакаюцца навальніцы, падчас якіх парывісты вецер, месцамі моцны парывісты. Увага, месцамі тэмпература паветра дасягне плюс 39 градусаў. У Брэсце кароткачасовы дождж, магчыма навальніца плюс 39. У Гродні 37 цяпла, кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. У Віцебску плюс 34, кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. У Магілёве плюс 35, кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. У Гомелі без істотных ападкаў 36 з плюсам. У Мінску магчымы кароткачасовы дождж, навальніца 35 цяпла. У бліжэйшыя дні ў сталіцы у аўторак магчымы кароткачасовы дождж, навальніца плюс 30, у сераду 26 градусаў цяпла. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве плюс 22, Вільнюсе плюс 32 градусы, у Варшаве і Киеве 35 вышэй за 0. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы плюс 28, Берліне плюс 29 градусаў, у Вене і Рыме плюс 36.